Hands off Belarus! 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 Belarus is not for sale! Belarus is not for sale! Belarus is not for sale! Беларусь не продается! Belarus не продается! Беларусь не продается! Belarus не продается! Хто не ведае, які менавіта крок і які ўчынак прывядзе да таго, што мы застанемся ў сваёй краіне і застанемся звацца беларусамі. Таму працягвайце рабіць вось гэтыя кроплі, працягвайце рабіць тое, што можаце. Гэта маленькае, яно здаецца маленькім, але ў акіяне кожная кропля маленькая. Мы не адны, за намі ўжо грузіны, якія пацярпелі ад Пуціна, за намі украінцы, якія пацярпелі ад Пуціна, за намі Чэчня, якая пацярпела ад Пуціна, Малдова, за намі Великабрытанія, якая пацярпела ад таго, што травяць іх грамадзянаў. За намі нават амерыканцы, якія пацярпелі ад таго, што сёння абралі прэзідэнта, які не ёсць легітымным, на маю думку. Таму працягваем гэта рабіць, запрашайце сяброў, адукоўвайце сябе. Не трэба нікога прымушаць нешта рабіць, але, на маю думку, трэба проста растлумачваць, што такое дэмагогія, што такое папулізм, што такое дэбаты, што такое плюралізм. І калі мы здолеем даносіць гэта да беларусаў, калі беларусы будуць крыху больш адукаванымі палітычна, то яны самі зробяць свой выбар, выбар годнага беларуса, выбар беларуса, які хоча звацца годным. Вось, яшчэ раз вам дзякую, я спадзяюся, што нас будзе больш, і мы такім чынам з'яднаемся з беларусамі, якія ёсць сёння і змагаюцца сёння ў Беларусі. Яны змагаюцца там, і мы ёсць рэферансам, мы кажам на іх, яны змагаюцца, паглядзіце, сёння пад будынкам ААН мы кажам, сёння беларусы змагаюцца ў Беларусі, а мы тут пад ААН паказваем вам і паказваем, што мы таксама не згодныя з гэтай акупацыяй, бо ў нас ніхто не спытваў, ці хочам мы быць з крымінальнай Расіі. Lukashenko almost destroyed the Belarusian national culture and the Belarusian language education in Belarus. For years, opposition forces in Belarus were opposing their union between Russia and influences Russia in Belarus. Беларусь! Привет!